16 кастрычніка мы разам з актывістамі моладзі БНФ праводзілі пікет каля генштабу, у павыніках якога нас затрымалі. Выйшлі на мірны пікет, гэта мы накіраваны супраць дзедаўшчыны ў беларускай арміі і з рэформы беларускай арміі ў цэлым. Мы там прастаялі літаральна 15 секунд, ну, ці 30, і у хуткім часе да нас падышлі два міліцыянты ў цывільным і папрасілі прайсці ў машыну. Потым нас адвезлі ў РУС, дооформлялі і у выніку сказалі, што вось да суда мы павінны знаходзіцца ў ЦИПе на Акрэсціна. Перавозілі на Акрэсціна, на нас начапілі кайданкі. Яны гэта ўвогуле не абгрунтоўвалі, мы на іх не кідаліся, мы нават амаль не размаўлялі з імі. Кайданкі на нас начапілі вельмі моцна, яны прычынялі нам боль. Таксама кайданкі былі на нас пры кожнай нашай перавозкі, потым з ЦИПа да РУСа і з РУСа на суд. І на нашы просьбы, каб іх паслабіць, яны адказвалі, што не трэба было рухаць рукамі, і тады б не было нам балюча. Вечарам нас адвезлі ў ЦИП. Там вельмі жорстка з намі абыходзіліся, адбываліся усялякія прынізлівыя працэдуры агляду, вплоть да таго, што нас там распраналі дагала. Адзін спачатку мне даў алкатэст, потым кажа, здымай там штаны, а потым кажа, здымай трусы і прысядай. Калі там крыху парушаеш нейкі рэжым, ці як гэта называць, напрыклад, там рукі трымаеш не за спіной, а ну вось проста, то маглі і прыкрыкнуць, і нават піхнуць. Казалі, што вы там апазіцыянеры, і вас усіх папересаджаем, што ўсіх біць будзем. У камерах было вельмі халодна, я нават захварэла пасля гэтага моцна. Раніцай наступнага дня нас вывелі на прагулку, што па сутнасці было так, што мы прыблізна 10 гадзіну проста стаялі на холадзе. У мяне была куртка, наколькі я ведаю Дзенісу, які таксама быў затрыманы, нават куртку не далі, ён проста стаяў мёрзнуў. Передаём балу, любыя балы, выбираем, будзе такім жылым за складным, сейчас справа. Выбираем. Кроме пакета белого. Для самого суда у нас амаль заўсёды мы былі ў кайданках. Нас так прычаплялі адзін да аднаго ланцужком такім. Кайданкі былі зацягнуты вельмі моцна, і Дзеніс нават прасіў, каб яму іх неяк расстегнулі, і міліцыянты не пагадзіліся. Вось нам прывезлі ежу, нашы сябры нам нават не дазвалялі адысці паесці.